У асноўным ідзе рэалізацыя праектаў, звязаных з вытворчасцю. Напрыклад, у Чачэрскім раёне асвоілі праект па перапрацоўцы шын у гумавыя вырабы, які ўжо паспеў паказаць першыя вынікі. А ў сферы медыцыны адна з буйных ініцыятыў апошняга часу – будаўніцтва новага хірургічнага комплексу, які будзе спецыялізавацца на лячэнні не толькі пацярпелага насельніцтва, але і людзей, якія жывуць на чыстых тэрыторыях. Там же рыхтуецца і памяшканне для ўсталёўкі дыягнастычнага абсталявання. Ну, конечно же, основной объем – это сельское хозяйство, то есть это молочно-товарные комплексы. Мы реализовали не только молочно-товарные комплексы, но и ввели в производство и свинотоварный комплекс, и порядка 6 зерносушильных комплексов, которые необходимы были на пострадавших территориях. Сапраўдным падарункам для жыхароў Хойнік і Брагіна стане новы басейн. Аб'ект маюць намер увесці ў эксплуатацыю бліжэйшай восенню. До конца года плануюць завяршыць рэканструкцыю ратушы ў Чачэрску. Таксама ў рамках праграмы штогод будуецца для маладых спецыялістаў каля 70 кватэр. Такім чынам, для моладзі ствараецца добры падмурак для сацыяльнага росту і развіцця. Сёмая дзяржпраграма будзе рэалізавана ў 2026-2030 годах.